Я рада вітаць нашых паплечнікаў у пашуковых вандроўках па краіне. Агульнымі намаганнямі мы дакладна здолеем знайсці штосьці сапраўднае. Заўжды варта захоўваць здольнасці азірацца наўкол і не проста глядзець і слухаць, а ўмець убачыць і пачуць. Менавіта з гэтаю мэтаю і выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю з парадкавым нумарам 692. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае сталіцы. Позаречу зелле, а в хаті весілля, а в хаті весілля. Дни год мы ждали, дни год мы ждали, ой, как тут погуляли, ой, как тут погуляли. Дни год растили, дни год растили, ой, как тут погостили. Ганулька наша, Зловила себе пташа, зловила себе пташа. Позаречу зелле, а в хаті весілля, а в хаті весілля. Мы працягваем скарыстоўваць для сябе магчымасці адкрыць культурны пласт сталіцы. Гэтым разам паехалі ў палац культуры чыгуначнікаў. Тут нас сустракаюць мясцовыя ансамблі «Скарбніца» і «Цернічка». Некалі ў 1984 годзе 25 маладых таленавітых аматараў беларускай народнай песні сабраліся ў палацы чыгуначнікаў імя Ільіча. Пад кіраўніцтвам Галіны Іосіфа Несцяровічаў і быў створаны ансамбль пад назовам «Церніца». Далейшую гісторыю даведаецеся пасля таго, як пазнаёмімся з тымі, хто ўжо абаснаваўся ў студыі гуказапісу. І гэта кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Крысціна Лагвінец. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто зараз глядзіць праграму «Наперад у мінулае», якая прыгатавала для вас, як заўсёды, нешта музычна цікавае. Ці часта вы сустракалі ў сваём жыцці чалавека, які сам сябе рабіў зорку? Не? Я таксама. Але ж зараз пазнаёмімся разам з вамі. Традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўсё бачым на свае вочы. Наперад, сябры. Кристина, добрый день. Я знаю, что ты сама делаешь из себя звезду, и поэтому сегодня я надеюсь, что ты покажешь во всей красе то, как ты это делаешь для наших телезрителей и для меня. Что ты скажешь о песне? Я хочу сказать коллективу «Скарбница» огромное спасибо за выбор песни, потому что хочется петь вот про свадьбу и про радость, про добро. Вот хочется, чтобы люди, конечно же, женились, выходили замуж, находили друг друга, влюблялись. В общем, любовь — это прекрасно. Крысціна Лагвінец, сцэнічны псеўданім спявачкі Крысціны Казак, салістка Нацыянальнага акадэмічнага хору Рэспублікі Беларусь імя Цітовіча, удзельніца праекта «Фактар Бай», заснавальніца гурта «Лагвінец Бэнд», лаўрэат адкрытага фестываля конкурсу «Галасы радзімы» і іншых. Найдешь мне пристанище вместе, где можно забыть обо всем на свете и наслаждаться только теплым солнцем, лежа под пальмой. И не заканчивать на этом дне. Я обещаю, будет как в лучшем сне. Давай закатим танцы на луне, танцы на луне. Спыніліся ў сталічным палацы культуры чыгуначнікаў, што месціцца на вуліцы Чкалова. У 60-е гады мінулага стагоддзя вуліца гэта актыўна забудоўвалася. З аднаго боку чыгуначнікамі, з другога авіятарамі. А гісторыя установы бярэ пачатак ад створанага ў 1923 годзе клуба імя Ільіча, што знаходзіўся на станцыі Мінск таварны. Аднак у пасляваенны час адноўлены клуб не мог задаволіць вялікую цікаўнасць з боку работнікаў магістралі і членаў іх сем'яў да заняткаў мастацкай творчасцю. У сувязі з гэтым было прынятае рашэнне аб будаўніцтве сучаснага палаца культуры, які б адпавядаў патрабаванням часу. Росло жито, росло в поле, пришли жнейки жито жать. Усе разом пришли жнейки жито жать. Узяли с собой серпочки, стали жито подразать. Усе разом стали жито подразать. Ух! Ух! У снопочки повязали, треба в копы поставлять. Усе разом треба в копы поставлять. Эх, я! Солнце в поле добро светит, будем песенки спявать. Усе разом будем песенки спявать. Усе разом будем песенки спявать. Усе разом поле все отпочивать. Ось я! Я вяртаю вас з палаца культуры чыгуначнікаў у студыю. З цягам часу калектыў падзяліўся на тры групы: дзіцячая ансамбль «Цернічка», моладзевая ансамбль «Церніца» і дарослы склад, які і стаў называцца «Скарбніца». За 20 гадоў асобнага існавання «Скарбніца» неаднаразовы лаўрэат конкурсаў і фестываляў, бралі ўдзел у славянскім базары ў Віцебску, шматлікіх дабрачынных канцэртах, тэлепраектах. А вось якое дабро нясуць у свет Сяргей Сухамлін і Крысціна Лагвінец, даведаемся разам, зазірнем у студыю гуказапісу. Сразу бодренько. Па зарэчу зеле, а ў хаце вяселле, а ў хаце вяселле. Здесь необычный размер. Учитывая это, очень трудно петь, но старайся попадать. Я понимаю, что ритмически очень трудно. Ды не год мы ждали, ды не год мы ждали, ой, каб тут погуляли, ой, каб тут погуляли. Спасибо, Кристина. Мы с тобой записали половину песни. А какая была первая песня в твоей жизни? Помнишь ли ты ее? Что это была за песня? Первая моя песня была, конечно же, это выбрали мои родители. Это была песня про мамонтенка, про маму. Ну и вторая песня моя была «Ой, вы пчелы мои». Мы готовились на Евровидение детское, сделали крутую аранжировку, попали в десятку лучших, получается, детей с Беларуси. Можешь спеть немножко Да, эту песню? да. Ой, вы пчолы мае, пчолы ярыя мае, што ж вы ціха сідзіце, на палёт не леціце? Ці мой хлебушек кісёл, ці мой голас не вясёл, ці мой хлебушек кісёл, ці мой голас не вясёл. Ой, ля-ля, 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 ля, ой, ля-ля, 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 ля. І 12 баллов go to Belarus! Thank you very much. Дзякуй. На самом деле, несмотря на то, что прошло достаточно много времени, я вижу, что ты так и осталась с хорошей подготовкой. Это здорово. Мне нравится, как ты начала записывать нашу песню. Давай продолжим в таком же темпе. Несмотря на то, что здесь сложный рисунок, такая совершенно непростая мелодия, но я вижу, что ты справляешься. И это радует. Поехали дальше. Точно так же. Завидела око, что крайне далеко, завидела око, что крайне далеко. Ой, люлюшки, люли, что крайне далеко. Ой, Працягваем знаёмства з гісторыяй Мінскага палаца культуры чыгуначнікаў. Будаўніцтва яго пачалося ў 1969 годзе. Планавалася патраціць на гэта 522 тысячы рублёў, але ў 72 годзе было засвоена толькі крыху больш за 52 тысячы. Меркавалі, што палац адчыніць дзверы ў 75-м, у год 105-годдзя з дня народзінаў Леніна, але адкрылі установу толькі праз 3 гады. Першым дырэктарам быў прызначаны Эдуард Якімович, сын вядомых аршанскіх падпольшчыкаў. У культурна-спартыўным комплексе паспяхова дзейнічаюць 23 калектывы, з якіх чатыры маюць званне «Заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь», чатыры народны, столькі ж узорны. Апроч таго, аматары мастацкай творчасці могуць наведаць клубы па інтарэсах, студыі, гурткі самых розных накірункаў. А у лесе грыбы зарадзілі, а у лесе грыбы зарадзілі. Дзеўкі, бабы, па грыбы хадзілі. Дзеўкі, бабы, па грыбы хадзілі. Адна дзеўка ў лесе заблудзіла. Адна дзеўка ў лесе заблудзіла. Маладая, да па лесу хадзіла. Маладая, да па лесу хадзіла. Прыблудзіла зеляному дубу. Прыблудзіла зеляному дубу. Ось і тут начаваць і буду. Ось і тут начаваць і буду. Я ж думала, што дуб зеляненькі. Я ж думала, што дуб зеляненькі. Аж настаіць хлопец маладзенькі. Аж настаіць хлопец маладзенькі. Хоць хлапчына, я цябе не знаю. Хоць хлапчына, я цябе не знаю. Выведзь мяне, да на дарогу з гаю. Выведзь мяне, да на дарогу з гаю. А у лесе грыбы зарадзілі. А у лесе грыбы зарадзілі. Дзеўкі, бабы, па грыбы хадзілі. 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 І яшчэ адзін невялічкі перапынак, цяпер пра малодшых паплечнікаў «Скарбніцы». Заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, ансамбль беларускай песні «Цернічка», створаны ў 1999 годзе. У калектыве дзве групы, старэйшая і малодшая, якіх сёння мы акурат і бачым. Маленькія артысты годна дэманстравалі сваё майстэрства не толькі ў Беларусі, але і ў Англіі, Расіі, Швейцарыі, Сербіі, Італіі і шэрагу іншых краін. А вось чым здольныя пахваліцца творцы ў нашай студыі гуказапісу, зараз разам і ўбачым. Завітаем да Сяргея Сухамліна і Крысціны Лагвінец. Ды не год расці, ды не Осторожней с интервалами в мелизмах. Ой, каб тут пагасці. Поточнее их, поточнее. И укладывай их все-таки в рисунок. А Ганулька наша, Ганулька наша, Вот сейчас будет проще, потому что бочка пошла. Злавіла сабе пташа. Кристина, спасибо большое. Почти записали песню. Ну что ж, очень здорово. Получилось у тебя все-таки вот какой-то посыл создать. Это классно. Спасибо. В твоей жизни было много конкурсов, среди них был, конечно же, «Фактор Бай». Расскажи, как ты попала туда, в чью команду ты попала? Как я попала туда? Вот мне очень просто хотелось всегда попасть, но так как у меня двое деток, я смотрела за ними, получается. А муж вот свою деятельность вот концертную продолжал. И тут я решила сама себя показать. С песней выступала, получается, «Рэха журавлиная». Мне она больше как-то подходит и по духу, и по жанру. И так как я стала мамой, я ее больше как-то прочувствовала, эту песню. Я раньше ее пела в университете, в колледже, там на конкурсах различных. И сейчас я исполнила эту песню на сцене «Фактор Бая» и попала в команду к Бузовой. То есть мне жюри сказали 4 «да», но потом дальше не прошла. Когда-то я уже имел дело с этой песней. Можешь напомнить хотя бы, ну, полкуплетика спеть? Рэха жураўлінае над зямлёю коціцца, а краса дзяўчыначка над ракой самоціцца. Спасибо, спасибо, Кристина, очень классно. Слушай, ты попала в команду Бузовой. Вот наверняка ты видела Бузову до того, как с ней работала. Есть ли какая-то разница между ее телевизионным образом и образом в жизни? Мы видели Ольгу Бузову, то есть и вне шоу она всегда остается такой вот статной, колоритной, такой вот красивой королевой. Просто для меня она женщина очень опытная, очень мудрая, красивая, ну, с богатым опытом музыкальным и вообще человеческим, то есть образованная. Хорошо, ты делаешь себя звездой. Берешь ли ты в чем-нибудь пример с Ольги Бузовой? Как пример вот я бы никого не брала. То есть хотелось бы, конечно, в своем стиле исполнять песни, в своем стиле себя вести, то есть вот такая, какая я есть. Понятно. Как ты думаешь, сколько тебе нужно времени для того, чтобы другие брали с тебя пример и пытались копировать твой стиль, стиль твоего исполнения? Мне кажется, когда-нибудь вот через пару месяцев, может, через пару лет появится своя аудитория. У меня есть уже слушатели мои. Они пишут постоянно мне в директ разные приятности. Вот. Ну, чтобы... Я создала группу «Лагвинец Бенд», и у нас уже есть тоже свои слушатели. Хорошо, а группа работает в каком стиле? Либо у вас такой универсальный стиль? И планируете ли вы делать программу, в которой ты будешь принимать участие, не знаю, как продюсер, как композитор, как руководитель, Ну, получается, как я, солистка? получается, я и солистка, и руководитель, и автор слов и музыки. Получается, ну, я главная во всем. Я и странички веду в соцсети, то есть я как и менеджер, и пиар-менеджер, и директор. Основная задача моя, то есть сейчас выбиться немножко на новый уровень, чтобы эти песни были записаны уже в студии. Не как вот живой концерт, а уже в студии, студийные версии. А сама ты пишешь в каком стиле? Это, наверное, какой-то поп-альтернатива, скорее всего. Откуда в тебе это? Вообще, этот стиль мне привил папа как-то в детстве, потому что он слушал и Queen, и AC/DC, все это как-то так вперемешку. Bring Me The Horizon. И я девочка, как бы я постоянно повторяла эти песни. Мне еще очень нравился стиль Black Eyed Peas. Есть еще такая группа американская. Ну что ж, спасибо тебе большое, а мы продолжаем. Давай закончим нашу песню соответственно всей твоей нагрузке. Давайте. Ой, разливайся, дай зеленые дубы, ой, разливайся, дай зеленые дубы, белая роза, белая роза. Ой, як из-под тої, дай березанники, ой, як из-под Тої, дай Ой, камыка, Зачатай молоденький коня на бугае, коня на бугае. Ой, не пей коню, дай тое воды, ой, не пей Коню дай тое воды, бо вода холодная, бо вода холодная. Мы працягваем знаёміць вас з адметнасцямі сведкаў сівой даўніны. Менавіта гэткія былі перавезеныя ў свой час з розных куткоў краіны ў беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту. Пра гэта ў нашай рубрыцы «Простыя рэчы». Гэтым разам пра адметнасці рэгіёну, які ў музеі называецца «Цэнтральная Беларусь». Пра пабудовы, што складалі падворкі нашых продкаў. У нашага музея такая канцэпцыя: паказаць розныя паселішчы розных рэгіёнаў у іх прыродным асяроддзе. Вось тое, што мы тут знаходзімся на гэтым сектары, это не проста хата стаіць, гэта сяло. Менавіта так выглядалі паселішчы напрыканцы 19 стагоддзя ў часы Расійскай імперыі. Сюды звезеныя помнікі з цэнтральнай часткі Беларусі. У асноўным поўдзень Міншчыны, Случчына, Капыль, Вілейшчына. Шмат хто думае, што ва ўсій Беларусі людзі жылі аднолькава, вось і не. Вёскі, побыт, ён все ж такі адрозніваўся, выглядала па-рознаму. Асабліва гэта бачна, я б сказаў бы, у культурных традыцыях. Дзесьці святы адні былі, дзесьці не былі. Той ж самай хаты. Вось тут хаты будавалі лінейна у цэнтральнай Беларусі. Такую сістэму забудовы яшчэ называюць пагоннай. А вось на Паазер'і нашыя дзяды аддавалі перавагу хутарам. Хата, хлеў, сарай, гумно — так выглядала зазвычай вясковая забудова. Магла быць такая прыбудова, як трысцень, там птушкі жылі. Чаму трысцень? Таму што трысціны. Да нейкай пабудовы проста прыбудоўвалі вось такую штуку. І каб канчаткова скласці ваше ўяўленне пра даўнішняе жыццё, раскажу пра свіран. Такі будынак дазвалялі сабе толькі заможныя сяляне, бо мэтазгоднасць свірана вынікала з неабходнасці захоўваць вялікую колькасць зерня. А часцей бывала за ўсё тое, што будавалі свіран адзін на ўсіх і там захоўвалі агульнае зерне, то есть кожны двор кожны год там колькі-то зерня здае, і потым гэта можна зерне выкарыстоўваць у якасці страхоўкі, страхавога фонду. Калі няма чаго есці, людзі прыходзілі сюды і забіралі сваё зерне роўна столькі, сколько здавалі. Можна бясконца блукаць па розных кутках музея пад адкрытым небам, адчуваючы сувязь з мінулым. У неделю на кірмаш мы поедем гандляваць, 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 сваю працу слаўляць. Як приедем на кірмаш, будем мы товары наши добрым людям продавать, да и грошики збирать. Тут не рэчка цячэ, тут кірмаш наш музей, трэба грошы падлічыць і да хаты падкаціць. Тут не рэчка цячэ, тут кірмаш наш музей, трэба грошы падлічыць і да хаты падкаціць. После гандлю я пойду, своей жоночце куплю хустку, боты і фартух, яшчэ новенькі кажу. А як зробім наши справы, будем есть и пить, гулять. Ну а потым будем зноў гаспадарку нажываць. То не. У нядзелю на кірмаш мы паедзем гандляваць, гандляваць і гандляваць, сваю працу услаўляць. А як зробім нашы справы, будзем есці, піць, гуляць. Ну а потым будзем зноў гаспадарку нажываць. То не рэчка цячэ, то кірмаш наш гудзе, трэба грошы падлічыць і да хаты падкаціць. То не рэчка цячэ, то кірмаш наш гудзе, трэба грошы падлічыць і да хаты падкаціць. То не рэчка цячэ, то кірмаш наш гудзе, трэба грошы падлічыць і да хаты падкаціць. То не рэчка цячэ, то кірмаш наш гудзе, трэба грошы падлічыць і да хаты падкаціць. Ну что ж, было очень интересно с тобой как говорить, так и работать. А что у тебя останется после записи этой песни? Ой, мне кажется, что это будет просто на долгую-долгую память. Я буду хвалиться своей бабушке, потому что она прям с детства принимала участие в моем развитии. Я буду вас удивлять дальше. Хорошо, спасибо тебе большое за такое обещание. Я просто уверен, что наши зрители оценят по достоинству все наши с тобой старания. Завершыўся час, адведзены на стварэнне новага вакальна-музычнага аздаблення для народнай песні. Прыспела пара разам ацаніць яе новае гучанне ва ўвасабленні артысткі Нацыянальнага акадэмічнага народнага хору імя Цітовіча Крысціны Лагвінец. Слухаем вясельную «Па зарэччу зелля» і сустракаемся праз тыдзень. Застанемся ў сталіцы, з'ездзім у Беларускі дзяржаўны эканамічны універсітэт, убачым, чым могуць пахваліцца там. Вы ж не забывайцеся: па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць: усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.